Некаторыя кнігі самі выбіраюць сваіх чытачоў. А гэтая кніга кожны вечар выбірае гісторыю, якая сёння патрэбная менавіта таму, хто адкрыў яе. Кажуць, ёсць людзі, якія носяць свой дом у сэрцы, нават калі ўжо не могуць вярнуцца. Яны памятаюць той асаблівы водар пасля дажджу, святло ў вокнах, рыпенне падлогі, цішыню, якая бывае толькі дома. І часам ім здаецца, што ўсё гэта засталося вельмі далёка. Назаўжды. Калі іх пытаюць, хто яны і адкуль, гэтыя людзі на імгненне запінаюцца, бо шчыры адказ быў бы занадта доўгім і, мабыць, нікому не цікавым. Таму яны проста крыху усміхаюцца, кажуць штосьці лёгкае, жартуюць, мяняюць тэму. Яны вучацца жыць далей, запамінаюць новыя вуліцы, новыя словы, новыя звычкі. Нават усміхаюцца зноў. І толькі часам ім здаецца, што самае важнае засталося дзесьці вельмі далёка. Назаўжды. За акном няспешна ішоў дождж. Кап, кап, кап. Кроплі павольна каціліся па шкле. Адны абганялі другіх. Іншыя зліваліся ў адну вялікую кроплю і моўчкі працягвалі свой шлях уніз. Найстарэйшы котык у доме спаў, як сапраўдны патрыярх, глыбока, спакойна. Час ад часу лёгенька ўздрыгваў кончык вуха. Потым ледзь прыкметна варушыўся вус. Потым кончык хваста. І зноў поўная цішыня. Нібы нават у сне ён працягваў пільнаваць гэты дом. Малая рудая гарэза сядзела на падваконні і назірала, як кроплік коцяцца па шкле. Кап-кап, кап-кап. Яна асцярожна дакраналася лапкай да шкла. Кроплі упарта ўцякалі ўніз. Яшчэ адна спроба. Яшчэ. Яна не здавалася. Бо само паляванне часам бывае значна цікавейшае за здабычу. Трэця котка гартала старую кнігу. Яшчэ адна старонка. Яшчэ адна. Нібы ведала, што патрэбная гісторыя ўжо дзесьці зусім побач. У пакоі не адбывалася нічога асаблівага. Лямпа мякка асвятляла паліцы. Гадзіннік ціха адлічваў хвіліны. Тік-так, тік-так. Недзе далёка праехала машына. Яе гук павольна растварыўся ў дажджы. За акном мільгалі агні гораду. У адных вокнах святло гасла, у іншых толькі запальвалася. Ніхто не пытаўся, дзе ён быў. Ніхто не пытаўся, чаму так доўга. Толькі праз нейкі час чалавек заўважыў, што ўжо даўно не думае пра тое, дзе ён цяпер. Ён проста назіраў. За дажджом, за катамі, за святлом у чужых вокнах. Слухаў, як цокае гадзіннік, як шапочуць старонкі, як дождж цярпліва размаўляе з шыбай. І сам не заўважыў, як яго дыханне стала павольнейшым, спакайнейшым. Можа, таму, што дом не заўсёды пачынаецца з месца. Часам ён пачынаецца з адчування. З вечара, у якім нікуды не трэба спяшацца. З кнігі, што маўчыць разам з табой. З дажджу, які не просіць адказу. І толькі тады чалавек насамрэч усміхнуўся. Зусім ледзь прыкметна. Бо раптам зразумеў, ён не прыйшоў да гэтага пакою. Ён вярнуўся. Дадому. На сёння кніга закрываецца. Шур. А заўтра яна, магчыма, адкрыецца ўжо на іншай гісторыі.